было пасля 10-го году, калі магутны выбух пратэстаў быў збіты, і праз 2 гады все было тое самае, што в 2009 годзе. На гэты раз гэтага не будзе. Рада БНР падтрымлівае усе рухі за свабоду і дэмакратыю ў Беларусі. Гэта прапісана чорным па беламу ў статуце Рады. Пасля 10-го году, калі бачна было, якія брутальныя дзеянні ужываюцца Радаю, стала зразумелым, і яна проста так не аддасць сваё месца у беларускім палітычным небасхіле. У 11-м годзе у Вільні пад старшынствам Івонка Сурвіла адбылося паседжанне з удзелам кіраўнікоў усіх палітычных рухаў і партыяў Беларусі, і падпісаны дакумент, які ўвайшоў у гісторыю як Віленскі мемарандум. У ім шмат чаго добрага сказана, падставы, але галоўным ёсць. У выпадку экстрэмальных сітуацыяў усе палітычныя рухі партыі вызнаюць Раду БНР за адзінага легітымнага депазітара беларускай дзяржаўнасці. Што адбудзецца, калі завтра Беларусі не будзе? Урад нават часовы не паспех кудысьці ўцячы. Рада існуе па-за межамі Беларусі. Яе нельга арыштаваць, затрымаць. Яна дзейнічае, і яна прызнана будзе міжнароднай супольнасцю як адзіны легітымны пераемнік волі беларускага народа, які выказаў гэтую волю ў 18-м годзе. Гэта прызнана всем. На сесіі Рады БНР у 15-м годзе першы амбасадар Злучаных Штатаў у Беларусі Дэвід Суорт паведаміў, што ім распрацаваны і стануцца ўнесенымі у Кангрэс дакументы, у якіх сказана будзе, што ў выпадку, калі Беларусь будзе анексавана, акупавана ці захоплена гэтымі дакументамі, урад Злучаных Штатаў вызнае Раду БНР за адзінага легітымна прадстаўніка беларускага народу. Гэта вельмі істотна, каб было да каго апеляваць і ад імя каго казаць. Гэта вельмі істотна. Свабода ніколі не падае з неба. Свабоду трэба заваяваць, а не ўзяць і дзесьці, і заваяваўшы абараняць кожны дзень, кожны час, бо яна знікне. І калі вы едзеце па Злучаных Штатах, вы бачыце билборды «Freedom is not free». Свабода не бясплатная. І гэта кажуць амерыканцы, якіх мы лічым выспаю вольнага свету. Будзьма гатовымі да цяжкіх выпрабаванняў у першыя дні пасля выбараў і надалей. Жыве Беларусь!